Крузе Гарлан, амерынская драма рэжысэра Тоні Біла, У галоўнай ролі аскараносная галівудская зорка ў голе Гтар. Гісторыя заснаваная на рэальных падзеях, якія адбываліся ў тысяча 1970х годах у ЗШ у невялікім мястэчку жыхары якога працавалі ў, ў, ў горноздабыўнай кампаніі. Праца ў небяспечных і пагрозлівых жыццю умовах змусіла гарнякова ввясціць страйк. У часе якога жанчыны выяўляюць большую мужнасць паслядоўнасць, чым мужчыны. Байна ў акрузе Гланд прызнавалася лепшым тэлевізійным фільмам аголі гтер была наменаваная. На прэстыжнай уззнагароды залаты глеусс і эммі у катэгорыі лепшая акторка у тэлевізійным фільме ці міністэрыялі І мы глядзім гэты фільм з журналістам, палітычным аглядальнікам радыёасвабода дэальём цыганковым. Віталь, асабіста вы як успрынялі гэты фільм, як псіхалагічную драму, гістарычную, палітычную. Ка калілі смуляваць адным словом, я б наз назвал гэта сацыяльнае кіно. Гэта, безумоўна, не блокбастер, это не зорныя войны, гэта не данзавр, это не тое, што прыцягне мільёны гледачоў у кінотэатры і наколькі я прасачыў, сапраўды гэтае кіно не мела вялікага асового поспеху, алено вельмі важнае як той жанр, які паказвае рэальнае жыццё, як той жанр беззякова, в всяка раздзе для мяне немагчыма уявіць мастацтва кіно. Але мы не прывыклі да такога амерыканскага кіно чыма так і тым больш можа быць некаторым людзям будзе цікава паглядзець нейкі рэаліі нейкі побач с семьдесятх годдоў гэта будзе дзіўно многім беларусам нагадвае ну, некую магчымую нават беларускую рэчаіснасць беларускіх маленькіх мястэшак вёсак гэта нелукаванасць жыццё без каналізацыі гэта жыццё вельмі беднае і все гэта мы можем убачыць у амамериканскім кіно але калі вы самі параўналі э, э, Мястэчка, у якім адбываецца амерыканскае мястэчка, у якім адбываецца дзеянне з беларускімі вёскамі, то напрошваецца зусім іншае пытанне. У беларускіх вёсках людзі вось так пакорліва жывуць, дажываюць сваё жыццё без усялякага змагання. Амерерыканцы ж зневажаныя людзі жнявечаныя перамагаюць. Ддзякуючы чаму? Дзякуючы сваёй веры і ў партысці і сапраўды такой я б нават сказал містычнай веры, сваю правату і сваю правату, сваёй справы. ніякія падставы не было у пачатку фільма меркаваць, што яны гэта невялікая кубка некалькі дзясяткаў шахцёраў могуць перамагчы вялікую карпорацыю, а менавіта пра гэта ідзе фільм. Але у выніку яны перамагаюць і гэта некіношны хэпент, гэта рэальная гісторыя, якая была ў амерыканскім жыцці ў семьдесят1 годзе, калі вось гэты і ж некалькі сотняў шахтёраў аднаго занятбалых мясэйшых амерыкі перамаглі дабіліся свайго пасля году барацьбы перамаглі вялікую карпорацыю. Чаму у адных краінах адны народы могуць перамагаць, а у іншых краінах іншыя народы. Ні? хоце каб я вам отказаў за одну хвіліну это безумоўна філософскае пытанне і калі вы ж выказалі про американскі настальны характар то ён сфармаваўся ад пачатку амерыкі менавіта ў гэтым рэчышчы люди якія высадзіліся на амамериканскі кантынент без нічога яны ад пачатку пакаленення былі навучанымі что ім все да доступна что яны все могуць что яны павінны перамагаць абставіны прыроду мацнейшых і гэта сапраўды ецца не толькі ў нейкіх самых найвышэйшых слаях грамадства, а як мы бачым і ў самых бедных і ў самых часам бланетбалах людзей.пер такого глядбальна пытання да больш канкрэтна, але перамагаць у гэтым фільме не мужчыны, а жанчыны чаму так, я бачу таксама ў гэтым вялікі такі я б сказал гуманістычны посыл гэтага фільму. Ка пасля пэўнага этапу барацьбы мужчын шахцёраў за свае правы, яна фактычна прыходзіць пэўны тупик. І Плом адбываецца толькі пасля таго, як да гэтай барацьбы далучаюцца жанчыны, іхнія жонкі, іхнія маці, жанчыны і нават пенсіяеры, на таксам, на пэўным этапе. І мне здаецца, аўтары даволі дакладна, даволі ярка паказваюць гэты працэс эмансіпацыі жанчынаў, Ад звычайных хатніх гаспадыняў, якія не бачаць ні ў чым інш свай ролі, акрамя як у гэтай ролі, да спачатку непрымання, потым не вер. Потым ужо сумнеў і потым пераход да актыўнай барацьбы, разуменне, што без іх перамога не можа быць дасягнутая. і вот тут такі сапраўды нейкі філасофскі гуманітарны посыл, што да перамога выніку можа быць дасягнутая толькі пасля того, як е да далучыліся жанчыны. А давайте пагаварам крыху пра беларусь пра магчымасць беларусаў ці былі ў гісторыі беларусі прыкладам так ну йноўшай у гісторыі завяршэння камуністычнай эры у пераходны перыяд да новай эпохі моманты калі беларускія працоўныя перамагалі безумоўна адным сімваляў змагание беларусаў за незалежне за свае правы гэта фотаздымки с один* -го тысяча один* года с красавіка калі сотня тысяч рабочых запаланіла сабой плошчу незалежнасці і тады при ўсіх самых розных ацэнках гэтай падзеі і гэтага працесу можа казаць что тады яны перамаглі паколькі насустрач ім выйшаў кіраўнік державы де факта премьер министрністр выступаў перад імі таму што ім далі тады Слов на тэлебачанню, жывы эфіры, іх пусцілі ў дзяржаўныя тэлебачанне. Урад пайшоў з імі на перамовы, стал абмяркоўваць іхнія прапановы, і многія з іх былі улічаныя, гэта увайшло ну, проста не толькі бел беларускаю в сусветную гісторыю, як прыклад такога масава рабочего руха і у пэўным сэнсе в значным сэнсе менавіта як перамогі а пазней наступіла некае такое б безвоблачнае жыццё і больш няма за што змагацца беларус.з наступі разворот і паварот назад с тымблем якога таксама сталі пэўныя падзеі, звязаныя з рабочім рухам, а менавіта девяносто пятый год калі пасля абрання прэзіэнтам александра лукашкі в тысяча четверт годзе першая такая магутная класавая бітва гэта быў страйк небудовку не працаўнікоў метрапалітэна страйк машынісу метрапалітэна і ён быў падавлены вельмі не, не харакэрам для таго часту жорсткім спосабам фактычна яны все былі звольненыя ніякіх іхніх патрабаванняў не было улічана і замест іх былі прысланы з москвы штрыкбрэхеры якія на той момант змянілі іх и это было нават самые актыўные тады были как мы памятаем отправлены в такие мини лагеры то бок яны были інтэрнированы на некалькі дзён никто не ведаў дзе дзелся антончак дзе дзеліся актывісты іншыя гэтага руху и вот это было першеежорсткае подавление ласовой биттывы беларусі пасля абраня лукашэнкі и это стало предвестником усіх ты часов якія наступили потым на белаусь у адным з цэнтральных герояў з'яўляецца прафсаюзны лідар па сутнасці ён распачынае гэты страйк калі пагглядць на беларусь ці маюць сёння ў беларусі прафсаюзы нейкі ўплыў на людзей і наколькі яны могуць за сабой павесці ці яны ўвогуле існуюць незалежныя прафсаюзы калі казаць пра гэтага героя з фільма то кане незабаўна як хацеў аўтары фільма хацелі асобіць такую вечную праблему і кіно і літаратуры гэта станоўчы герой. Мне заецца, ему не вельмі атрымалось, ён такі нейкі картонны, ён такі нейкі нежывы, узор настаноўчы, узорна, узорна правільны, алену менавіта магчымы, такі патрэбны быў для ўвасаблення ідэі гэтага гэта фільму. Што да нашего беларускага жыцця, то, безумоўна, ты ж самыя яркія лідары, як сергій Аантончык, былілезні девостых, якія могли павесціць са собой, якія маглі сабраць тысячныя залы, дзе яны выступалі і гэтак далей. Цяпер таксама інуіць безумоўна незалежныя профсоюзы, яны абараняюць правы працоўных як могуць. Але, безумоўна, на сённяшні момант гэта не такі масавы рух, як дзеяностыя і улады трэба прызнаць навучыліся самымі рознымі спосабамі адперніка дапугі змагацца з гэтым рухам. Што павінна адбыцца для таго каб усё ж гэтая перамога адбылася для таго каб людзі пачулі сябе годнымі стаць дасягнуць абсалютна ўзроўню галечы вот для беларусь нават гэтага мало трэба некалькі чыннікаў ява нават адмысловы артыкул чу написать на темуу чаму не могуць паўтарыцца тысяча один* год томуу что тады люди выходзілі змагацца за свае правы по розных прычынах камуці тре было свабода камуці тре было колбаса камуці ну, эканамічна нешта комууці треба было права на эміграцыю вольныя межы камусьці трэба было права гаварыць на беларускай мове спалучэння гэтых правоў аб'днала людзей і умоўна скажем, дэмакратычным руху пачатку девяносто х былі от лібералаў до кансерватараў, ад манархістаў, до анархістаў, все былі супрацісную чуваладу. Не зацана сённяшні момант немагчыма спалучэння всех такіх ча четыреох печычыннікаў, толькі адзін эканамічны крызіс Вылучыць пэўную частку людзей, прымуць іх партэставаць. То наступ на свабоду прымушае пратэставаць іншую частку людзей. Нема такога спалучэння, На жаль, калі б людзям было все четыре, пять галоўных мэтаў жыцця, былі перакрыты і гэта прымуціло людзей выходзіць. Таму,е, калі мы кажам про прафсаюзны рух пра гэтыя тэмы, то моцны эканамічны крызіс можа актавізовать людей, але я казался, что улады навучыліся змагацца і тым ліком они навучыліся сесці наустрач. Я спец вот специальноальную рыхтуую за нашу пра программуу, поглядзе статыстыку У Барусе адбываются десяткі міністрайкаў, то на асобным прадпрыемстве, то в асобным городе на некіх прадпрыемствах, они нават не зас утрапляюць прэсу, они трапляюць правазда наших профсаюзных організзацыяў, і лады частей за все процент на восемьдесят девяносто адразу ідуць в той ці іншай ступепе не насустрач альбо трошкіх павышаюць хоць сімвалічны заробак альбо обяцаюць палепшыць умовы працы яны стараюцца не ісці на канфлікт апошняе пытанне короткая віталь такія фільмы маюць сэнс які безумоўна яны маюць сэнс яны маюць сэнс як тое социальное кіно якоее кажуце банальна прымушае думаць прымушае задумацца прымушае паглядзець на рэальнае жыццё параўнаць яго са сваім жыццем і прымушае гледача адказаць на справадвечнае пытанне, а што ў гэтай сітуацыі рабіў бы я, а як бы я паступў на месцы герою? Такім чынам зараз мы будзем глядзець фільм пра амерыканскую рэальнасць, думаючы пра рэальнасць беларускай.